вучацца толькі на сваіх памылках і гэта даказвае чарговы выпадак махлярства пад мануттым у жыхароў гродзенскага раёна даверлівасць каштавала больше 900 рублёў Асоба таго хто разыграў 37гадовага мужчыну устанаўліваецца адбывалася па традыцыйнай схеме На мессенджера пацярпеламу пазваніў невядомы прадставіў работнікам банка і паведаміў што на імя данага грамадзяніна узяты крэдыт Для нулявання яго неабходны яшчэ адзін крэдыт з пераводам сродкаў на пэўны рахунак Мчына паддаўся на ўгаговоры Праўда на агучаную суму аформіць прыйшлося некалькі крэдытаў. Ча банк пачаў патрабаваць пагасіць запазычанасць. Тады і прышло ўусведамленне, што гэта махлярства. Гродзенскі міжрайны адзел следчага камітэта па факце ўзбудзіў крымінальную справу.